Новы Запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Пане Божа, мы з верай вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас, з Дзевы Марыі быў замучаны на крыжы, прысутнічаў у Найсвяцейшым Сакраманце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Будзе Божая ва мне, спевам слаўлю імя Яго, бо Ён святло жыцця майго. Хай міласць будзе Божая ва мне, спевам слаўлю імя Яго, бо Ён святло жыцця майго. Хай міласць будзе Божая ва мне, спевам слаўлю імя Яго, бо Ён святло жыцця майго. На пачатак у звычайных спеўніках нумар 178. Радасная вестка у горадзе юдэйскім, радуйся, зямля, узрадуйся, Сын Божы нарадзіўся. І ў тую пору пастушкі на полі, радуйся, зямля, узрадуйся, Сын Божы нарадзіўся. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Час імшы малюся за памерлых: Браніслаў, Тэадор, 30 дзён па смерці. Каб добры міласэрны Бог прыняў у супольнасць усіх святых. Перапросім за ўсе нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся. Хрысце, змілуйся. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся. Пане, змілуйся. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся. Gloria, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Езу Хрысце. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Амэн. Gloria. Мария, Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты кіруеш небам і зямлёю. Выслухай ласкавы просьбы Твайго народа і адары нашыя часы супакоем. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Пан сказаў мне: «Ты слуга мой, Ізраэль, у табе я праслаўлюся». А цяпер кажа Пан, які стварыў мяне ўжо ад улоння маці слугой сваім, каб вярнуў для яго Якуба і сабраў для яго Ізраэль. І я праславіўся ў вачах Пана, а мой Бог стаў маёй сілай. І Ён сказаў: «Таго мала, каб ты быў слугой маім, каб аднавіў патомства Якуба, каб вярнуў рэшту Ізраэля. Я зраблю цябе святлом народаў, каб збаўленне маё дасягнула аж да краю зямлі». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Прыходжу, Божа, споўніць Тваю волю. Прыходжу, Божа, споўніць Тваю волю. Я цвёрда спадзяваўся на Пана, і Ён схіліўся нада мною і пачуў мой крык, і паклаў у мае вусны новую песню, спеў хвалы нашаму Богу. Прыходжу, Божа, споўніць Тваю волю. Ахвяры і прынашэнні Ты не пажадаў, але Ты адкрыў мне вушы. Усе спаленні і ахвяры за грэх Ты не патрабуеш. Тады сказаў я: «Вось іду». Прыходжу, Божа, споўніць Тваю волю. У пачатку кнігі напісана пра мяне, і я пажадаў спаўняць Тваю волю, і Твае законы жывуць у сэрцы маім. Я абвяшчаў Тваю справядлівасць на вялікім сходзе, і не закрываў вуснаў сваіх, Ты гэта ведаеш, о Пане. Прыходжу, Божа, споўніць Тваю волю. Пачатак першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Павел, воляй Божай пакліканы быць апосталам Езуса Хрыста, і брат Састэн, Касцёлу Божаму ў Карынце, тым, хто асвечаны ў Хрысце Езусе, пакліканым святым разам з усімі, хто ў кожным месцы заклікае імя Пана нашага Езуса Хрыста, іхняга і нашага. Ласка вам і спакой ад Бога Айца нашага і Пана Езуса Хрыста. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Той час Ян убачыў Езуса, які ішоў да яго, і сказаў: «Вось Ягнё Божае, якое бярэ на сябе грэх свету. Гэта той, пра якога я сказаў: „Пасля мяне ідзе муж, які апярэдзіў мяне, бо ён быў раней за мяне“. Я не ведаў яго, але для таго прыйшоў я хрысціць вадою, каб ён абвясціўся Ізраілю». І сведчыў Ян, кажучы: «Я бачыў Духа, які сыходзіў з неба, як голуб, і спачыў на ім. Я не ведаў яго, але той, хто паслаў мяне хрысціць вадою, сказаў мне: „Над кім убачыш Духа, які сыходзіць і застаецца над ім, той ёсць тым, хто хрысціць Духам Святым“. І я бачыў і засведчыў, што ён Сын Божы». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. На пачатак варта сказаць, што гэты урывак Святога Пісання, які мы толькі што прачыталі, ёсць цягам дальшым пралога святога Яна. Гэта Евангелія, пачатак Евангелія. І гэты пралог мы чыталі і слухалі тры разы падчас святаў Божага Нараджэння. І ён распачынаецца так: «На пачатак было Слова, і Слова было ў Бога, і Богам было Слова, і яно было спрадвеку», і так далей, і так далей. І калі гэты пралог заканчваецца, ёсць той, хто гэтае Слово Божае, якое было на пачатку, паказвае. Бо ён быў створаны, каб паказаць Слово, якое стварыла свет. І гэта ёсць Ян Хрысціцель, які сам гаворыць сам пра сябе. І гэтыя вельмі важныя словы, ён паказвае Слово Божае гэтымі словамі, якія гучаць не толькі тут, ў нашай парафіі падчас кожнай святой імшы, але на ўсіх алтарах свету гэтыя самыя словы, яны паўтараюцца нон-стоп. Чаму? Бо гэтыя словы Яна Хрысціцеля, які ён тады прамовіў, паказваючы на Езуса Хрыста, з'яўляюцца словамі прарочымі і ўжываюцца па сённяшні дзень падчас кожнай святой імшы. «Вось Ягнё Божае, вось Баранак Божы, якое бярэ на сябе грэх свету». Прыгожыя словы, якія мы сёння таксама падчас кожнай святой імшы убачым, калі святар падносіць цела Езуса Хрыста. Не паказвае на сябе, падобна як Ян Хрысціцель, не паказвае на сябе, але паказвае на тое, што звычайнае. Не дзесьці якаясьці там канструкта, не якіясьці рэчы, якія мы чакаем, феерверкі, каб блішчалі, але штосьці звычайнае, бо Бог прыходзіць у звычайных справах, не ў якісьці феерверках, не ў якісьці прыгожых рэчах, але ў звычайнасці. Чаму? Бо ў звычайнасці можа дайсці да кожнага чалавека, нават да самага беднага і самага звычайнага, і убогага, і можна па-нашаму сказаць, недавучанага нават. Чаму? Бо Бог, ён ёсць сама навука, сама мудрасць, якая прыходзіць. Гэта і ёсць мудрасцю, калі чалавек прынімае Бога. Няма ўжо большай мудрасці, калі ведае, што падчас Эўхарыстыі прынімае самога Хрыста. І мы маем далей слова, дзякуючы чаму Ян Хрысціцель пазнае Бога, Езуса Хрыста, які ходзіць на свеце. Дзякуючы таму, што ён скажа: «Я сведчыў, і сведчыў Ян, кажучы: я бачыў Духа, які сыходзіць з неба, як голуб, і спачыў на ім». І гаворыць: «Я не ведаў яго, Езуса Хрыста, але той, хто мяне паслаў, czyli само Слово, хто мяне паслаў хрысціць вадою, сказаў мне: „Над кім убачыш Духа, які сыходзіць і застаецца над ім, той ёсць тым, хто хрысціць Духам Святым“». Так што паказала Яну Хрысціцелю, што Езус Хрыстос ёсць Збаўца? Дух, які сышоў на Езуса Хрыста. Ян Хрысціцель гэта бачыў. Ён толькі тады зразумеў, каго ахрысціў паводле словаў Святой Евангеліі, которую мы прачыталі, Яна. Бо ў іншых Евангеліях мы пачуем, што есть размова Езуса Хрыста з Янам. Ян гаворыць: Я не варты развязаць табе рамешок у сандалаў, ты павінен мяне хрысціць». Ян Хрысціцель, хрост, які выканаў, ён таксама паўтараецца сёння падчас кожнага хросту. Бо Ян Хрысціцель хрысціць вадою для адпушчэння граху. Езус Хрыстос хрысціць Духам Святога для дапушчэння нас для таго, да чаго мы пакліканыя. А пакліканыя мы да жыцця вечнага. Іначай, каб быць дзецьмі Божымі. Ян Хрысціцель ахрысціў толькі раз. Мы гэты хрост паўтараем у якойсьці другой меры, не праз воду, падчас кожнага сакраманту паяднання ў канфесіянале, бо атрымоўваем, дзякуючы таму, што калісьці былі палітыя вадою, нашыя головы, атрымоўваем того самага Духа, які нам прабачае нашыя правіны. Вельмі моцная мудрасць. Мы сёння перажываем другі тыдзень. Мы сёння перажываем не нядзелю хросту, яна была тыдзень таму назад. Другі звычайны тыдзень, і на другі звычайны тыдзень нам Пан Бог яшчэ раз прыпамінае аб прыналежнасці нашага хросту, як ён важны для нас, каб мы вярталіся да хвіліны і прыпомнілі, да чаго мы створаны. Але таксама прыпамінае, што калі мы шукаем адказ альбо хочам выйсці з таго альбо другого грэху, альбо таго і другого праблему, мы патрабуем Духа Святога, які нас навучыць, які нам пакажа, у які спосаб нам дзейнічаць і што ў нашым жыцці паступаць. Ёсць такая акцёрка Станіслава Цялінская, правда, польская акцёрка, але гісторыя яе жыцця вельмі цікавая. Яна ў сваім жыцці перажыла цёмную гадзіну свайго жыцця, можна сказаць. Чым яна праявілася? Яна ў пэўны момант у сваім жыцці попала ў залежнасць алкагольную. А калі жанчына попадае ў залежнасць алкагольную, ёй намного горш выйсці, чым мужчына. Але перад гэтай сітуацыяй, калі гэта здарылася яшчэ ў годзе 1983, яна была папрошана, каб адыграць у адной п'есе, можа, дакладна, падлажыць свой голас артыстычны под одну из пьес, которая называется «De Profundis». Что это за пьеса? Альбо тэатральная штука. Іначай гэта отыграть книгу Хьоба со Старого Запавету. И она рассказывает свою историю так, что калі пробовала отыграть голос Хьоба, ёй вельмі лёгка ўдалося. Сяброў, якія былі ў Хьоба, таксама ўдалося. Жонка, якая была, якая наракала на Хьоба і на Пана Бога, таксама ўдалося. Але калі прыйшоў момант адыграць ёй голас самога Пана Бога, не магла гэта ўчыніць. Рыхтавалася, пробовала, грызла з адной стороны, з другой не ўдавалася. Дыкцыя, усё, тэмбр голаса, гучанне прыгожа, акты прыгожыя, але чагосьці не хватало. І уже так постановила у сэрцы, што гэты акт, гэты голас аддаць каму-нибудь другому акцёру, каб ён зіграў яго, каб ён яго прагучаў. Але ў сэрцы пачула: ты маеш попробовать научиться голосу Божага. І зачала ізноў яшчэ раз пробовать з адной стороны, з другой. І вось і зразумела, што ў гэтым усім не хватало любові Бога да чалавека, не толькі да таго, хто цябе любіць, але таксама і да таго, хто цябе ненавідзіць. І калі ёй удалося унесці гэтую любоў Божую у гэты голас, так выйшла тое, што павінна было несці. І потом, калі яна ўжо трапіла пазней, некалькі гадоў пазней, у залежнасць алкагольную, сядзела ў бары, заказывала одну водку, другую водку, третью, уже в пэўным моманце уже перестала пить, просто заказывала. І калі убачыла гэта ўсё, на столе, дзе сидела, сказала: «Что я тут раблю?» І у п'яным виде, представляете, не трезвом, у п'яным виде распачала молиться: «Пане Божа, дай мне силу и отвагу, каб я вышла з гэтага. Не я, а ты». І гаворыць, як падае себе пасведчанне потом, што неаднакротна малілася. Чаму? Бо ведала, што Бог не той, што адразу выконвае, а трэба мець цярплівасць, вытрываласць. Гаворыць, я нічога не магла зрабіць з гэтым. Але ў пэўным моманце прыйшло штосьці, што ў мяне адняло тотальна прыналежнасць да алкаголя. Я перастала яго піць. Я перастала яго любіць. І гаворыць так: я гэта заўдзячваю Пану Богу, бо гэта ягоны цуд. І сёння, не толькі сёння, але ездзіць і дае якіясьці канцэрты музычныя, таксама уклала прыгожыя песні пасля гэтага навяртання свайго і выйсця залежнасці ад алкагалічнай. Калі ездзіць, дае пасведчанне. І часамі яе рэпарцёры пытаюцца: «А навошта вы это расказваеце?» Яна гаворыць, што гэта мой абавязак паказаць людзям тым, хто Хто дзесьці згубіўся і не ведае, як выйсці з цяжкай сітуацыі свайго жыцця, што маюць шукаць дапамогу толькі і выключна у Пана Бога. Пан Бог ім дапаможа вырашыць тую альбо другую складаную сітуацыю, толькі трохі вытрываласці. І гаворыць так далей: да, мне вельмі дрэнна прыпомніць гэты момант, і вельмі цяжка пра яго распавядаць усім людзям, якія ёсць, пра гэтыя чорныя хвіліны свайго жыцця. Бо калі вспоминаю, мне становіцца дрэнна. Але ведаю, што гэта не мне дрэнна, але шмат людзям, якія дзесьці згубілі ў свеце Бога. Прыгожае пасведчанне, якое дае і заўдзячвае Духу Святому, які ёй дапамагае. Фультон Шэн, арцыбіскуп Амерыкі, калі яшчэ быў святаром, пэўнага разу прыйшла да яго жанчына з просьбай, каб ён пашоў у шпіталь і выспавядаў яе мужа, які ўжо 30 гадоў не быў у сакраменце паяднання, а больш таго, адкідае Пана Бога, не мае адносінаў да Пана Бога ніякіх. А больш таго, гаворыць яму, што каб ён ведаў і лічыўся з тым, што ўжо мой муж, гаворыць да гэтага святара, што мой муж уже 20 святароў перад табой выкінуў з палаты, ніхто яго не выспавядаў. І гаворыць сваёй гісторыі, расказвае, апісвае, што я вошоў таксама в гэтую палату і некалькі секунд пазней таксама з яе выйшаў, выкінуў мяне. Але я пастанавіў, што не буду выходзіць, што буду заходзіць за каждым разам, я буду праходзіць. І за каждым разам, будучы там, заходзіў да гэтага мужчыны, які ляжаў на кровати, уже быў у стане амаль умираёнца. І пастанавіў пэўнага разу, што прыйду да яго з камуніяй святой. І калі прыйшоў з камуніяй святой, ён ізноў мяне выкідае, я гавару: «Сёння я прыйшоў не сам». З кім прыйшоў? З Езусам прыйшоў. Папрасіў сястру медическую, медсястру, каб яго таксама вывела з Панам Езус. Калі ён выходзіў да дзвярэй, што-то яму ў голову прыйшло, гаворыць, падысці да гэтага чалавека і сказаць некалькі слоў. Я падыходжу да гэтага мужчыны і гавару: «Памятай, пастарайся выдусіць з сябе последними словами. Калі ўжо пачуеш, што ўжо смерць неадмоўна, што яна ўжо туж-туж, што ты знойдзеш сілу і прынамсі на астатнім аддыху, выдаху сваім скажаш: „Езу Хрысце, змілуйся надо мной грэшным“». І біскуп Фультон, як расказвае, выйшаў з палаты. Некалькі гадзін пазней прыходзіць да яго інфармацыя, што гэты мужик памёр. Прыходзіць у палату, пытае у медсестры, якая там была пры смерці, ці ён што-нибудь сказаў. А медсестра гаворыць: «Ксёндз, як ксёндз выйшаў з палаты толькі за дзверы, гэты мужчына не пераставаў паўтараць гэтыя словы, якія пачуў: „Езу Хрысце, змілуйся надо мной грэшным. Езу Хрысце, злітуйся надо мной. Езу Хрысце, злітуйся надо мной“». І біскуп Фультон апісвае, што гэта, што адбылося, я заўдзячваю Пану Богу. Гэта не моя заслуга ні ў якім случаі. Бо гэта Дух Святы мяне натхнуў, каб гэтаму мужчыну прынамсі сказаць гэтыя словы. Гаворыць, я не сужу, ці ён збавіўся, ці ён не збавіўся. Але, гаворыць, прыпамінаю слова, якія адзін з лотраў, якія віселі з злачынцаў, якія віселі з Езусам Хрыстом на крыжы, сказаў: „Пане, успомні на мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства. Амэн». Веру ў аднаго Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Бог паказвае нам праз Езуса Хрыста сваю любоў. Узнесем да Яго нашыя просьбы, молімся за паўсюдны Касцёл, каб, абвяшчаючы Евангелле Хрыста ў свеце, Ён вёў людзей да пазнання праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За кіраўнікоў дзяржаў, каб яны належным чынам ацэньвалі і падтрымлівалі хрысціянскія каштоўнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За бацькоў, якія вырашылі хрысціць сваіх дзяцей, каб яны не забывалі таксама пра іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асаблівы спосаб Браніслаў, Тэадор, каб добры і міласэрны Пан прыняў іх у супольнасць святых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб чарговы літургічны перыяд наблізіў нас да Хрыста і да нашых бліжніх. Цябе просім. Выслухай нас, Добры Божа, выслухай нашыя малітвы, каб мы былі верныя Тваім запаведзям і сведчылі аб Тваёй любові уласным прыкладам праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. У раздадзеных спеўніках нумар 30. Яна бореться супраць, яна бореться супраць, затрясуться пагоркі. Яна бореться супраць, яна бореться супраць, затрясуться пагоркі. Але твая любоў, але твая любоў не адыдзе ніколі ад цябе, так. Але моя любоў не адыдзе ніколі ад цябе, так. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, дапамажы нам годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзейсняецца справа нашага адкуплення праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану, Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавечаства нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана, благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана. Вышынях, Асанна на вышынях, Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і ўваскрасенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным айцом Браніславам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, Дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага беспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё ўладарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які адпускаеш свету грахі, змілуйся над намі, змілуйся. Баранку Божы, які адпускаеш свету грахі, змілуйся над намі, змілуйся. Баранку Божы, які адпускаеш свету грахі, дай нам супакой, о, дай нам супакой. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. У раздадзеных спеўніках нумар 140. У кручуку холодна і зябка, дзе пауціне заблытаў павук. Маці спаліла малое дзіцятка, спіць між жывёл на сене хлапчук. Што ж прысніў мне барака маленькі? Нумар 258. Хвалю Цябе, вялікі Бог, Ты адзіны Пан, Ты свету Пан, хвалю Цябе. Хваліць хачу заўжды Цябе, закахаюся. Справядлівасцю Тваёй хвалю Цябе, вялікі Бог, Ты адзіны Пан, Ты адзіны Пан, Ты адзіны Пан. Хвалю Цябе, вялікі Бог, Ты адзіны Пан, Ты свету Пан, хвалю Цябе. Хваліць хачу заўжды Цябе, закахаюся. Справядлівасцю Тваёй хвалю Цябе, вялікі Бог, Ты адзіны Пан, Ты адзіны Пан, Ты адзіны Пан. Молімся. Пане наш Божа, напоўні нас духам Тваёй любові і ў сваёй дабрыні з'яднай усіх, каго Ты пасіліў адным хлебам нябесным, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. 21 студзеня ў сераду ўспамін святой Агнешкі, панны і мучаніцы. У суботу ўспамін святога Францішка, сальскага біскупа і доктара Касцёла. У нашай парафіі трываюць калядныя адведзіны, гэта перадусім благаслаўленне сем'яў, асвячэнне дамоў, кватэр, а таксама магчымасць размовы. 1 лютага, паводле традыцыі, пасля святой імшы а 12 гадзіне адбудзецца фестываль, прысвечаны ўспаміну благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча. Заахвочваем да чыннага і творчага ўдзелу: можна заспяваць калядку, прачытаць вершык на тэму калядкі або намаляваць малюнак таксама калядны, запісацца можна ў закрыстыі або ў Насці. З 21 па 29 студзеня будзе адпраўляцца навенна перад успамінам благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, айца-заснавальніка нашага ордэна. Сённяшняя нядзеля інвестыцыйная, усе ахвяры складзеныя прадназначаныя на будову. Дзякуй за складзены дар сэрца. Прыпамінаю, што ў нашай парафіі трывае катэхізацыя. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце. Дзякую за ахвяраванне, за спевы аправу літургічнай, за прыбіранне капліцы, катэхетычнай залы і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, чакае нарадзін дзяцей, за ўсіх, хто прымае нас па калядных адведзінах, за дабрадзеяў ахвярадаўцаў нашай парафіі, таксама новы дабрадзей будаўніцтва санктуарый Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Тваёй абароне, аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна палебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, Суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце. Сёння было добрае надвор'е, можна было зрабіць прыгожыя фотаздымкі і потом на памяць, бо ўжо такога не будзе. Калі хто успеў, то дзякуй Богу, калі не успеў, то ідзіце яшчэ ноччу, можа, якуюсь прагулку па лесе, па парку. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія нас згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Памолімся яшчэ за нашых блізкіх памерлых: Браніслаў і Тэадор, 30 дзён па смерці, анёл Панскі звеставаў Панне Марыі. І зачала ад Духа Святога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Ось слуга Панская. Няхай станецца паводле Твайго слова. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. А Слова сталася целам. І пасялілася між намі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Маліся за нас, Святая Багародзіца. Стаць годнымі абяцанняў Хрыста. Молімся. Усемагутны вечны Божа, просім Цябе, улі ў нашы сэрцы Тваю ласку, каб мы, пазнаўшы праз анёльскае звеставанне ўцелаўленне Хрыста, Твайго Сына, праз муку Яго і крыж былі даведзеныя да хвалы ўваскрашэння, праз Хрыста, Пана нашага. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Добры Езу наш Пане, Дай ім вечнае спачыванне. У звычайных спеўніках нумар 157. А ўчора з вечара, А ўчора з вечара засвяціла зора, зора засвяціла, зора засвяціла, свету звесяліла, свету звесяліла, свету звесяліўся, свету звесяліўся, Хрыстус нарадзіўся, Хрыстус нарадзіўся. Людзі, паспяшайце, Збаўцу прывітайце.